Беларусь – краіна блакітных рэк і азёр, прыгожых лясоў і палёў, шчырых і ветлівых людзей. А беларускія народныя традыцыі – гэта душа гасціннага краю. Зямля бацькоў, як дзіўная карціна, дзе кожны колер памяці глыток. Тут ажывае даўняя быліна, праз кожны спеў і кожны ручнік сток. Узоры ўвязь на белай ільняніне, то крыж жыцця, то кветка васілька. Яна ў душы ніколі не астыне, пакуль вядзе нас продкаўская рука. Калядны вечар, зорка над страхою, шчодрае куцця і гучны спеў каляд. Мы дзелім хлеб і радасць між сабою, як сотні год таму усе падрад. А потым купалле, огнішча да неба, шуканне кветкі ў цёмным лясным сне. Нам гэтых казак ведаць вельмі трэба, каб не згубіцца ў шэрай мітусні. Шануем аж тое, што ад роду маем, гасціннасць шчырую, адданасць і спакой. Традыцыя жыве, і мы не паміраем, сагрэтая радзімаю сваёй. Нельга уявіць беларускую літаратуру без творчасці паэта, празаіка, публіцыста, грамадскага дзеяча Петруся Броўкі і яго верша «Калі ласка». У любімай мове, роднай, наскай, ах, якія словы, калі ласка. Як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята. Калі ласка ў хату. Не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня заскарчэла ў печы, ды і чарка бліснула дарэчы. Бульба, смажаніна і каўбаска. Пачастуйце, людцы, калі ласка. Хлопец кажа дарагой дзяўчыне: Калі ласка, будзеш гаспадыняй. Эх, жыццё збудуем мы прыгожа, усе з табой нягоды пераможам. Гром грыміць, з нябёсамі размова. Калі ласка, цёплы дождж вясновы, і не вельмі буйны, і не рэдкі, на сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады, на кветкі. Калі ласка, наш звярот вясконцы, мы гаворым ранішняму сонцу. Калі ласка, сонца, выйдзе з хмары, радасцю аблішчы нашы твары, ты ўзнімі з сабою нашы мары. Калі ласка нашай роднай мовы, Шчырыя І ветлівыя словы. Беларусы – гэта добрасумленны і адкрыты народ, які сустракае гасцей не па абавязку, а ад шчырага сэрцу. Прапаноўваем вам традыцыйную беларускую страву верашчака. Верашчака – адна з самых знакамітых страў беларускай кухні. Прычым, у розных мясцовасцях у традыцыйным рэцэпце існуюць свае арыгінальныя асаблівасці. І так, пачнём гатаваць. Што ж нам патрэбна для верашчакі? Белыя каўбаскі, бекон, цыбуля, мука, вода, розныя спецыі, кмен, лаўровы ліст,